Так, секундочку. Так, ну все, я ўсё наладзіла. Падаецца, што павінна ўсё быць добра. Зараз толькі сябе чацік яшчэ раз адчыню. Забавили на ПС, а потом забивать на овер. Завабили. Завабіць на овер? Ну тут толькі зорка, мне падаецца, зможа. Так, мяне ж чутно? Так, мяне чутно. Так. Так. Зараз, секунду. У меня штосьці увогуле ўсё тармазіць. Тэлефон штосьці сёння выкідываў. ОБС. О, господи, аллилуйя. Стрим иди. Все. Угу. Я пам'ятаю, ми зараз у мора. Угу. Пливем. Вось. Ну, з PlayStation нават 60 кадраў. Цікаво. Так. Упс.
Блін, зараз. Штосьці увогуле ўсё сёння не працуе. Я не ведаю. Я не ведаю, што з гэтым рабіць. Карацей, я прапаную пайсці па сюжэце. Так, у нас многа яшчэ сайдоў ёсць. І вось гэтае ўсё. Но штосьці мне падказвае, што лепей пайсці па сюжэце. Пайшлі. Толькі спачатку трэба вось налутацца. Ну, не налутацца. Назбіраць усяго. Ой, прабачце. Вітаю, ю. Усе на месцы. О май гад. Гэта назва гульні, я не вінавата. Калі ласка. Не гэта. О, я вось сюды хацела зайсці. Hello there. Hello there. Здароўя, дзякуй. О, можна рабіць гэтых шмоняк, які мне будуць дапамагаць. Толькі мне няма інгрэдыентаў для іх. Усім усё можна, що ти? О, іх можна апгрейдіць. Ну, наприклад. І їм просто скармлювати ще. Угу. Як тут персаў клічуць? Галоўнага героя. Ну, хутчэй, тут іх два. Тут ёсць этот хлопчык, Эван, по-моему. І прэзідэнт ЗША. Зараз скажу, як яго клічуць. Роланд, прэзідэнт ЗША. З іншага вымярэння, якога зацікавіла пры якой ехаў на саміт і у якога выпадкова трапіла ядзерная зброя. Вось. Ну, ён як бы апынуўся ў гэтым свеце, памаладзеўшы, вось гэта ўсё.
Еван, котка-хлопчик, у якога тут гісторыя як у Дейнерыс, то бок быў з гульні престолаў, быў дварцовы пераварот, і ён збег. Зараз ён тут будзе павяртаць сваё каралеўства. Цмока мы ўжо знайшлі, толькі там немного не тое. Вось. Таня, дзяўчынка, і яе тата Бато. Вось. Вось такая тут пакуль паці. Ну, не так прям дакладна. І цмачаня у нас толькі адно, а не 3, так што не ўсё на яго долю выпала. Тут усё ж такі 12+ гульня, вось. Не была б гэта японская гульня. Ну што зрабіць? Як ёсць. Так. Жах, так. Так, пачакайце. А дзе наш квест? Капстан апон Хіл, горад. А дзе ён? Вы яго бачыце? Блін, тут яшчэ хтосьці хоча паразмаўляць. Так, мы тут ж пабудавалі паляўнічую хату. А не паляўнічую, гэта майнінг, як яго? Шахцёрскую. О, паглядзеў All Everything All at Once, да сіх не магу разбачыць. Добрае кіно, ты што? Мне спадабалось. Дарэчы, для тых, хто глядзіць запіси, я не павіталась. Вітаю всех. У нас тут быў да гэтага стрым па Сілксонгу, но ён не атрымаўся, таму мы пераскочылі у Нінакуні. Вось. Таму што там ОБС багаваў. Так, тут штосьці, якасьці гісторыя пра зайчыкаў. Пабудаваць у дарогі гэты будынак, дзе можна і паесці, і паспаць, і я не ведаю, як перакласці. Фільм я ведаю, я глядзела такі фільм. Але некаторыя сцэны тыпу, а мне смешна. Ну гэта маё пачуццё гумару. А-ля отель. Вось, толькі дарожны. Карацей. Тут якойсьці сайт-квест. Што типа у гэтым і не калі там пераначуеш у тым гэтым, як яго, у тым атэле, то там штосьці прысніцца, і трэба будзе пайсці за кролікам, но гэта 60-го ўзроўня квест, так што я на яго не пайду пакуль. Так, перадайце, калі ласка, паведамленне. Паведамленне для каго?
О май гад. Военные учения хотят тут зрабіць зараз. Угу. Дякую. Так, ну давайте щось приготуємо. Are you ready to order? Ладно, нічого нема. See ya. Все тоді. Треба йти по сюжеті. А, все бачу. Ой, зараз нас тут заб'ють. Так, сейф. Заховаємося. Двадцять 25-й уровень. У нас 19-й. Here goes nothing. Сюди. Треба її просто зараз забити. Let's get out of here. Аж питаєте, не роби так. Або роби. Не ведаю. Так, я хочу поглядеть, що там, що на гэтым маяку. Стелось. Мне нават падаецца, што, мабыць, у гэтага фільма ёсць або беларуская гучка, або субтытры. А я сюда не могу потрапить? Нет. Як? Я не ведаю, як. You ready for this?
Давай кудись. Так, туди. Офігенно. Ну добре, я їх покачала. Просто виносять усіх. По-моєму, 22-м, но, мабуть, я помиляюсь. Так. Оскара, но не так, чтобы много, тому что там яны не во всех категориях их взяли. Ну, або яны сами не выставлялись во всех категориях. Ну, по-моему, Мішель Йо узяла лепшую акторку другого плану за яго, ну, мабуть, я помиляюсь. Або не другого плану. Ага, шорткат. Ну, не шорткат, а фаст-травел. Фух. А, не фаст-травел. Помылилась. Мы добегли. Так, згодна. Про Мішель. Вітаю. Хей, ви не бачили каманду будаўнікоў караблёў? Тут побач. Яны немного старэйшыя за цябе, мне падаецца. Старэйшыя за цябе. Та-та-та-та-та. Не бачылі. Ну, добренько. Буду працягваць пошукі. Яны што, зніклі? Вітаю. Вы, магчыма, кароль Эван? Стары Пагі распавёў нам пра вас. Так, гэта я. Ой, вы немного ніжэйшы, чым я чакаў. Ну, добра вас сустрэць, ваше высочество. Меня зваць Іврайт. Я не ведаю, хто такой Гафер. Мы зараз, шчыра кажучы, не можам вам дапамагчы. Сапраўды, штосьці здарылась, можна так сказаць, пару дзён таму. Много наших караблёў і лодак выйшла на рыбалку ў мора, і монстр. І монстр всех іх не забіў, разбурыў. І людзей гэтых таксама шукалі, но ніхто іх... або пайшлі туды забіваць монстра, но іх яны не павярнулись. Так вось куды ўсе сышлі. І Эван, калі мы ім дапаможам, то яны ж нам тады будуць павінны штосьці. Так. Гульня прастолаў проста. І акрамя гэтага мы не можам іх проста так залішыць. Містер Врайт, прабач, насправды, калі ласка, я ненаўмысна. Так. Прабач. Мы пойдзем і паглядзім, што здарылась з іншымі вяскоўцамі. Так, сапраўды, за бізяпу. Ну, шарап. Ты гэта зробіш? Ну, тады ідзі. Я не адмоўлю цябе.
Укрытие там небяспечна, ён нам сказаў, куды ісці. Добренько. І спачатку мы адпачнём. Right, yeah, then. Sleep well. Oh, yes. Угу. Hey, oh. Ладно, давайте. Рез. What'll it be? Come back again. Рез нам потрібен. Ну, тут есть другой поверх. Дякую. І третє. О, мне падаецца, тут будзе квест якосьці, дзе мы будзем тут бегаць, у ім дапамагаць, будаваць, вось гэта все цянуць, гэтыя вяроўкі. Hey! Идем. Так. А чому так далеко? Блин, ось гэта все трэба будзе аббягаць. До речі, там я вже штосьці падабрала. Угу. Угу. О. Так, ладно. Яму трэба гэтую. Яму гэтую, ёй. Гэта. О.
гроші. Таму што гэта прэзідэнт ЗША і ён тэлепартаваўся, так ён памаладзеў, ну ён у сваім адзенні тэлепартаваўся. І ў яго на ім был яго глок. Вось, і калі ён тэлепартаваўся ў гэты свет, ён яго дастаў і начаў шпыляць. Гэта не жарт. Ён ім начаў актыўна карыставацца. Вось. Ну, ён жа амерыканскі прэзідэнт, ну, як бы. Легалайс, не мегалайс, а як гэта. Ну, вы зразумелі, карацей. Усё па-амерыканскі тут. Куля много каштуюць. Ну, depends. Ну, тут насамрэч ёсць магія, яны, мне падаецца, магіі, і тут всё, як гэта, павяртаецца. Не павяртаецца, а восстанавливается. Чаму Ніколь 1911? Ці гэта як яго? Не, тут не написано насамрэч, тут просто, што типа пісталет і ўсё. Я просто пажартавала, што глок. А з якога? З нашага часу прэзідэнт? Вось зараз, з нашага. У лімузіне ехаў. Або у чым там ён ездзіць. У гэтым хамеры. Ну, ён быў проста сяды. Но гульня выйшла ў першы, пад канец першага тэрміну Трампу, то бок думайце самі, вось так. І ён не цёмнаскуры. Я павінен адказваць ці хто? Ну, хто хоча, то і адказвае. У нас все па згодзе. Нейкі альтэрнатыўны кандыдат, так. Невядома нікаму. Не, мне цікава, що тут. Що так, каб прям мы прабегалі. Ой, блін, там цмок. Там цмок. Чырвоны крыштал. Тады не буду. Ну, не будь. Несапраўдны, ты нікому нічога не вінен. Так. Блін, тут пячора. Хайді Холл. А мне цікаво. Ой, лайно, тут босс. Магчыма, тут босс.
Так, що тут просить? Штосьці, з чаго можна зрабіць заплечнік. Ну, трымай. Ура! А больше штосьці нема. Ну і добра. І не трэба. Ну, магчыма, мы і па сюжэце тады сюды патрапім. Арахис. Ем арахис. You ready for this? Не, звичайний. Самий звичайний. Соленый. Не. Не. Что? Что у вас тут отбывается? This'll be over in no time. Не. Come on. Ай. Я хотела ее взять, как за ее побегать, поселяться. Но, на жаль. I'm counting on you. Я ел его з шматочком шоколада і була Малік Снікерс. Круто.
Так, пробачте, я тут зайнята. Не бачу, про що ви там. М. Так. Зараз буде тяжко, так що поспробуємо. Ось так. Мгм. Ну, давай. Мини-босс. Watch your backs! Не. Counting on you. I need your help. Давайте, давайте. Не, не. Назад. I need your Ну, норм, не так болюче я не забивається, чим раніше. Так, ми довідались, що фейк Мендрик нонконформіст. Угу. Йому не треба наша повага. Тому що вона тільки для звичайних. Так, я хочу зараз поспробувати її обійти і забрати скриню. Поглядім, загриться вона або ні. Чудовно. Угу. Сейва мало не бывает.
Штось я не бачу тут ніяких людей. Мабуть, він їх сожрав. Поглядите, там на платформе что-то есть. Ой, это павук будет. О, давайте поглядим ближей. Подойдем, так сказать. Ближей. До паутины. Что это? Кокон або яйцо? What? Что это? Blimey! Божечки, там хтось унутры. Хочу сказать, что у іх люди у кожным з гэтых коконаў. Гэта адсылка на чужы або на валодар персцёнка. Мы павінны ім дапамагчы хутка. Абярэжна, мы тут не адні. Королева Джелли. Медуз 30 уровня. I'm counting on you. I need your help. Здається, яны нагулялись у Ніру Аўтамату. Мы так само можем зрабіць Bullet Hell у нашей японской РПГ. І гэта я лузер. О, збила, найс. Не то.
Ён яшчэ... А, не, гэта я зараз резнула. Добра, я спужала, што гэта ён зашла мяне аказалось. А это быў мой рез. Не, назад, назад, назад. О, ладно. Є. Ну же, їх треба освободить. Вырятовать. Вызволить. Ой, вызволить. Угу. Ta-ra! All right. Ну все. Бежим назад. Угу. Oh! Все на безпеке. Угу. Whoa! Та-та-та-та, побудуйте нам кораблі, коли ласка, бла-бла-бла. Ой, мені ще треба дерево спеціальне. Моцне дерево. Треба порозмовляти з Ніалом тоді. Угу. Да, потому что нам нужен корабль не просто для маленьких гэтых, а нам треба прям великий для по усему свету плавать. Окей. Hey. Угу. Повертаємося до нашого замку. Угу. Угу, моцне дерево. Мабуть, я ведаю, що ви шукаєте. Короче, там есть леса з Хардвуд з гэтым моцным дрэвам. Та-та-та-та-та. Пойдем туды здабудзем. Ну, там гэта якаясь лютая лакацыя. Трэба быць падрыхтаваным. Там праблемка у нас ёсць. Там пачвары карацей абітаюць. Вам гэта яшчэ будзе патрэбна? Спрэй
Thornaway. Ой, там яшчэ гэты карані будуць і шыпы, ліаны. Калі вам трэба, чтобы штосьці, што вам пераграждае шлях, каб яно знікла, то выкарыстайце яго. Хімікат, якой спецыяльна накірованы на вострыя аб'екты, Thank you. выглядае дзіўна. Дзякуй, Ніал, пайшлі, Роланд. Дарэчы, Роланд, Дональд, ну як бы, разумееце. Накіруемся тады да лесу. Це, мабуть, тут штосьці ўжо даследавалось. Левелап, бараки.
Так, ладно. Все, идем далее. Так, так. Мгм. Хм. Watch your backs. We fix. Так приємно зараз їх тут виносять. Коли гульня не аўталевеліць ўзровень ворагаў пад цябе. Ну, тады ты натыкаешься і на супер-пупер ворагаў, відавочна, но і вось такіх вот ужо выносіш лёгка. Вельмі прыемна. Ну, падабач, ну, прабач, падабач. Прабач, ну, за мной таксама здзекуюцца, так што не трэба. Так, ну што, пойдёмце. Oh my! Выкарыстаем так гэтую рэч. Golly! Яны зніклі проста так. Сапраўды. Якой карысны прадукт. Не. Гадмот. Ну все, у яго было одно карыстанне, кажусь. Ну, один зарад бодрасці, пазітыва. Засейвиться нельзя. On! I need your help! Ты год тягат. Я беляш.
гэта нонканфармістка, так выскакнуць з бінарнай сістэмы ў бясконцую варыянтнасць. Ну, гэта жыццё. Бінарная сістэма гэта, конечно, добра, но у нас усё змяняецца, біялогія, вось гэта ўсё. Так, я не зразумела. Разумела. Сейв усё яшчэ не даюць. Там вораги. О. Копии песен. Добро. Туніка чараўніка. Ну-ка. Угу. Давай тебе это. Тебе это. Тебе это. Сподіваюсь, мене тут не заб'ють. Злые призмы. Червоная? Не тое. Ну, прозрачные это докладно не тое. Празрыстая, пробачьте. Так, ну оттуль я прийшла. Ні.
Угу. Ой, божечки. Here goes nothing. Need your help. О май гад, чихнули на меня. I'm counting on. Угу. Ура! Fast travel is safe. Мгм. О, вось гэтыя дрэвы моцныя. Flippin' heck. Гэта найвелічайшыя дрэвы, якія я бачыў у жыцці, і такія моцныя, так. Штосьці не бачна па чвары, пра якой гаварыў? Не. Я бы так рана не радаваўся. Яно можа быць тут побач. Другой босс застрым. Ну-ка. Угу. This'll be over in no time.
Ну, такой себе блок. Help here. Я. Ши. I owe you one. Ой, що за ваншоти? Давай. Аллилуйя. Бла-бла-бла. Так, йому й треба. Угу, наконец, здравия наша. Так, ну все. Тыц. Угу. Та-та-та-та-та. Так, не хвалюся, ми ўсё зробім у лепшым стане. Та-та-та-та-та. Пачнем. And just like that, Evan had found himself the finest boat builders in all the land, and some timber worthy of their expert attention. Eager to get to work after their recent ordeal, the men of Capstan set about putting together a ship fit for a king.
And before long, a magnificent vessel that no wave could hope to topple was all but ready to set sail. І яны пабудавалі нам карабель. О, прыгожий. Oh my! Ён сапраўды наш. Blimey! Неверагодна, ён мне падабаецца. Ну, значыць, мы можам адплыць да гідраполіса. All right. О, ён хоча з намі жыць. Та-та-та, вербуем у наше каралеўства. Flippin' heck! Ой, мы што, не можам адразу паплыць? Не, там яшчэ трэба кое-што зрабіць перад тым, як яна зможа выплыць. Угу. Філлеры, карацей, расцягваюць нам сюжэт. All right. Так, ну спачатку нам тады трэба павярнуцца да Эвермора. Угу. А што гэта за ўвогуле месца Гідропаліс? Якая ў іх там ежа? Гэта нацыя пабудованая ў акіяне. Там жывуць людзі і як гэта, марская раса, русалы. Ну, а мабыць, не русалы, мабыць, там рыбы вось такія гуманоіды. І гэтым усім правіць каралева Нарэя. Наконт ежы, мне падаецца, што морапрадукты вельмі добрыя ў гэтай там у іх у гэтую пару года. Ты все ведаеш, не так ли? Я просто ведаю, як чытаць. Гэта вось усё. Я так хачу хутчэй дадаць яшчэ адну нацыю да нашага саюза. І будзе так цікава паглядзець, як іншыя кіруюць сваімі краінамі. Мне столькі трэба навучыцца, столькі многа можна ад іх навучыцца. Добра чуць. Ён на труса ходзіць у нас тут. Ой, ваша светласць, яна гатова да адплыву. Yes! Угу. Ніякага сайда не будзе, мы просто павярнулись да... І мы паплывём аля з нашага. Так, мы адсюль паплывём. Ну, паплылі. All together now! Е. Угу. Давайте поглядим, что тут за вороги. Careful, everyone! Так, трэба вось яе забіць першую. Яе.
Блін. І адкуль я працягну? Толькі не кидайте меня за босса, калі ласка. Ух, слава богу. Да побачення. Ладно, давайте. Треба їх хоч немного левелапнуться, тому що там далі вже буде тяжко. Need your help. Grab this. Counting on you. Ладно. Що близько? Here goes nothing. I'm counting on you. Hello, again, Люсівел. Вау, якая... Якой гэтый... Якая анімація. Need your help. I'm counting on you. Need your help. Угу. Пригожая котка. Мне штосьці падказвае, што там небяспечна. Нидерополис.
М. Вока Саурона никого не напрягает тут, не? Кхем. Так что у нас было? У нас был город лудоманаў, тут что, город, я не ведаю, ваярыстаў або што? Город Великага Брата, я не ведаю. Угу. Неведомая лодка. Проинформуйте Аркона Лендера. Yes. Так, сэр. Будем, короче, спешаться. All right. Ну, так это сапраўды якія-то русалы. Добренька. Трэба падумаць, як нам, ну, з якога боку зайсці да каралевы Нерэй. Што ёй сказаць? Або нават падарунак якойсьці зрабіць, і якіх-небудзь любезнасцей нагаварыць. Сапраўды, мне падаецца, што гэта будзе не так всё проста тут. Давайте ўжо ў негатыў тут не скатывацца. Я ўпэўнена, яна вельмі прыемная жанчына, якая нармалёва з намі паразмаўляе. I will О, never understand why the people love you so, Leander. Weak, sick man. But love you they do. Without you, I would be nothing. That is what they whisper, is it not? Without you, our nation would be nothing, Your Majesty. I, above all others, know this. прабачце, ну якаясьці, як сказаць, якасьці гаспажа яе ну вы зразумелі. Вы правы, гаспаданжа, без вас наша нацыя была бы нічым. Я ведаю, гэта лепш, чым Other мы people ўсе cannot know тут. this. Foreign powers cannot know this. If Но they did, людзі не павінны ведаць пра гэта. І іншыя краіны таксама не павінны ведаць. Калі яны If даведаюцца, they did, then what? Exactly. а калі б яны ведалі, то што б было дакладна? then your life would be in danger. Malign forces would plot your downfall. This is the way of power. Тады б ваше жыццё было б пад пагрозай. Розныя з дрэннымі думкамі людзі пачалі б супраць вас плесці інтрыгі. Гэта так So I заўсёды put myself forward. If the people see me, deal with me, they can only become discontented with me, can only wish to harm me. Гэта заўсёды, калі людзі бачаць уладу, так ой, так адбываецца. Так што давайте я буду лицом гэтага. Калі людзі пабачаць мяне, яны будуць думаць, што гэта я. Так што іх недовольство будзе толькі на мяне накірована. Яны будуць жадаць дрэннага толькі мне. So all that you do for your queen. You would give your life for her without a moment's hesitation, yes? І тады ўсё, што ты робіш для твоей каралевы? Ты жыццё нават сваё аддаш? Без прамядлення, так? Not without reason, Your Majesty. Ну, калі была б прычына, But if it might То так. prolong your life for a single second, that would be reason enough. ну калі б гэта ваше жыццё выратавала нават бы на секунду, гэта было бы дастаткова для мяне. Such a death would bring honor upon me, upon my entire line. Такая смерць прынясе гонар мне і ўсяму майму роду. Insipid you may be, but you are occasionally amusing. Хоць ты тут і занадта вумнічаеш, но ты мяне забаўляеш. You are too kind, Your Majesty. Вы слишком доброе, ваше высочество.
Ну што хацеў? Yes. Карацей, карабль тут прыбіўся з іншай краіны. Мы не ведаем, хто гэта, но больш верагодна, гэта падарожнікі, магчыма, яны таргашы. Сапраўды? Ну, кім бы яны ні былі, яны павінны па нашым законам, падпарадковвацца нашым законам. І мы не будзем рабіць для іх выключэнняў. Зразумеў? Ні адно ўзаемадзеянне нельга дазваляць. Ні аднаго. Я дакладна сказала? Так, ваша высочнасць. Ідэальна. Давайте пагуляем і паглядзім, што мы можам пабачыць. Так, пайшлі. Дайце нам знаць, калі вы гатовы, мы падрыхтуем карабель да адплыву. А пакуль ідзіце, забаўляйцеся. Hey! О, вы з іншай краіны? Раскажыце, як вы там палюеце? Okay. Hey. Эй, вы, спыніцесь. Все іншаземцы павінны прайсці дапрос перад тым, як увайсці ў наш горад. Па-першае, ваша мэта. Вы тут кагосьці... Вы проста сюды паглядзець, або вы таргуйце чымсьці. Мы сюда прыплылі з Эвермора, новая краіна ў Хартландцах. Мы бы хацелі паразмаўляць з каралевай Нерэй. Я не чуў пра такую нацыю. І каралева больш нікаго не прыймае. Падаецца, што вы проста так сюды прыплылі. Oh, flippin' heck. Мне падаецца, проста навіны пра наша каралеўства пакуль так далёка не распаўсюдзілись, каб тут пачулі. Ну, хутка ж яны пачуюць. І наступны раз, калі мы тут будзем, яны проста парад тут зробяць на наше прыбыццё. Наступнае. Вы павінны падпарадковвацца нашым законам. У нас 4 галоўных правіла. 4? Якія? Першае. Любой гвалт строга запрещен. Другое. Заборонен гвалт. Другое. Заборонено восходить на любую вышыню гидрополиса. Третье. Хваробы таксама заборонены. Четвертое. И самое главное. Любовь полностью заборонена под любыми предлогами. Любовь або каханне, я не ведаю, што тут маецца на ўвазе. Што? Яны звар'яцелі? Ну, для людзей гідраполіса гэта тое, як яны жывуць сваё жыццё, для іх гэта не сюрпрыз.
гэта самае наивеличайшее преступление, любовь, злочинство, наивеличайшее наше злочинство тут. Так што пакуль вы тут гасціце, памятайце аб гэтым. Або тады вас чакае гэтае. О май гад, я ўжо ўсё. Наказанне, карацей. На гэтым усё. Ну, мы ж не ведаем пра яе. Нам, карацей, трэба даведацца больш пра каралеву. Да, давай пойдём у горад, штосьці там дазнаемся. Hello there. So, Далей нельга ісці. Там, карацей, невядома пачаму, ён не сказаў, но яму самому жаль, таму што гэта добрае месца турыстычнае. yeah. Yes? Hey there. See you. Welcome. О, ежа. What will it be today? Please come again. Hey there. Oh, yes. Good day. О, добрая зброя пайшла. Заячая туніка. I have a wide range of items. Oh, please come again. Зараз. Тут просто дропались так. Рэчы паглядзім. Угу. Good day. I have a wide range of items. Oh, please come again. Oh, hello. Так, тебе падабаецца дапамагаць? Та-та-та-та-та.
Угу. Квесты, короче, тут будут, ну, маленькие. Welcome Реквесты. to Swift Solutions. Тут какие-то токены за это давать будут. Мгм. Ну, просто что если у меня уже есть все ингредиенты. Мгм. О, Woodwork. О, ось ён. Зброя мне треба. І ось яна. Ой, да я их всех могу взять. Упс, мабуть, треба було брати тут щось. Ну ладно. Oh, by the way. Welcome to Swift Solutions. Oh. Oh, by the way. Угу. Whoa! Воу. Кит. Hey there. Або щось таке. Welcome. Do you require anything else? Come again. Уф. Yeah. Та-та-та-та-та. Стражі тут паўсюль. Яны ўсё бачаць, усё. Пару моих знаёмых ужо забралі ў турму. Калі яны рабілі штосьці ў тайне, што было забаронена. Я не ведаю, як яны гэта бачаць, но яны ўсё штосьці, ну, могуць знайсці вас у любым месцы. Як быццам шосты сэнс у іх ёсць. Хтосьці просто гаворыць, што у Аркона Лендера просто вельмі моцны слух. І ён чуе ўсё, што тут адбываецца. Ну гэта не можа быць праўдай. Карацей, тое, што яны вось там баяцца, гэта вось якосьці механізм масавага кантролю. Таму яны такія, типа, не, если все побачаць, яны прыйдуць за нашим вокам Саурона, я не ведаю. Вітанки.
Ружовая. А, все, уже какая-то вышыня, тут сюда нельга. Угу. Нікаго нічога не засмучвае, не? Не? Я одна тут? Окей. Hi. Яна біёлог марскіх вось гэтых. Марской біёлог, вось. Ну, мне падаецца, мы да яе яшчэ пойдзем па сюжэце. Вы пытаеце, што я ведаю пра каралеву Нарэю? Ну, калі вы зараз запыталі, я зразумеў, што я вельмі мала ведаю. Яе высочества амаль не выходзіць на людзі. Бачыце вось той будынак? Гэта ўваход у яе палац. А ён унізе, у акіяне, карацей. Глыбоко под вадой. А на вышыні над ім вока. Мне ўжо зразумела. Гэта сімвал той самаадданасці, з якой наша каралева назірае за намі. Но па чуткам гэта насамрэч дэвайс, якой яна выкарыстоўвае, каб шпіёніць за людзьмі. Да я бачу, што гэта вока Саурона, проста бачыць усё. Праўда, гэта або не, но мы ніколі яе не бачым. Усё перадаюць нам, усё нам перадае Аркон Лиендер. Яе правая рука і, карацей, яна яму верыць. Хтосьці нават гаворыць, што гэта ён насамрэч кіруе краінай. Но калі гэта праўда, то што тады яна робіць? О май гад, дзяўчынка закахалася у хлопца. Ну нельга яго выцягваць ад працы. Нельга ім яму сказаць. Эх. Ведаеце, што любовь тут забаронена? Это таму, што яна змяняе людзей да лепшага або да горшага. Но тыя, хто гаворыць, што каралева не ведае нічога пра любовь, мне падаецца, яны не правы. Паглядзім. Мы насамрэч мясцовыя таксама
здзіўлены гэтымі законамі, таму што нам падаецца, што у іх няма ніякай прычыны. Мы проста ахвяры каралі жадань каралевы Нарэі. Самы вар'яцкі закон гэта той, якой забараняе любовь. Каханне. Гэта забарона на каханне. Насамрэч нашыя старыя традыцыі, там цэлы абрад, калі прапануюць, і трэба гэта зрабіць з кальцом, зробленым з карала, якога-то там карала. Што здарыцца зараз з гэтай традыцыяй? Ніхто не ведае, навошта гэта робіцца. І мы ўсе жывем у страху. У страхе наступнага якога-то вар'яцкага закона. А пра аркана Леандара, тое, як яна да яго ставіцца, гэта жудасна. Праверка паставы, добра. Дзякуй, хамяк. Мы даведались многа чаго пра каралеву Нарэю, і гэта нам дапаможа. Таксама мы пачулі багата інфармацыі і пра Леандара. Думаеш, ён можа нам дапамагчы з ёй паразмаўляць, Роланд? Цікава. Так, калі мы да яго дастанем, то, магчыма, мы будзем на адзін крок бліжэй да каралевы. Ну як нам з ім звязацца? О, я ведаю, запытайце мяне. Ну што, давай. Сапраўды дэталі пазней будуць. Давайце адну рэч спачатку атрымаем. Якую рэч? Такую. Давайте пойдзем там, дзе прадаюць аксесуары, там яна можа быць. Мы не разумеем, но пайшлі. Let's go. Чырвоныя каралы. Навошта вам гэта? Так, у мяне яны ёсць. Но по закону мне забаронена іх прадаваць. Я не хочу нават ведаць, як адрэагуе аркан Леандар, калі ён даведаецца аб маём преступленні. Прасцей гаворачы, няма закона, якой быў бы супраць, калі б я бы проста падараваў бы вам яго. Усё, што я запытаю, гэта проста, каб вы кое-што зрабілі для мяне. Добра? Гавары, якая дапамога тебе патрэбна? У меня ёсць 3 замовы, якія мне трэба даставіць, і у мяне няма часу, каб самому гэта зрабіць. Дапамажыце мне. Добра. Тын-тын-тын.
Якое цудоўнае месца гэты ваш гідраполіс. Hello. Вітанкі, у нас для вас дастаўка ад бла-бла-бла-бла-бла-бла. Hi. Ой, я так турбаваўся наконт гэтага і чакаў, калі яна прыйдзе. Я быў упэўнен, што каралева Нерэя што я пабачу каралеву Нерэю до таго, як гэтая пасылка прыйдзе. Ну, падаецца, гэта не так. Яна часта выходзіць на людзі? Не, божачкі. Мне падаецца, 10 гадоў таму апошні раз яна выходзіла. Ну, гэта так, наўскідку. Но адчуваецца так доўга, дакладна. Ну, тады упэўнена можна сказаць, што яна не часта выходзіць з палаца. Сколькі гадоў прайшло з таго часу, калі мы апошні раз глядзелі на яе прыгожасць. Ну, не то, каб ёй гэта было патрэбна, так як Архан-Леандр ўсё робіць, што яна яму наказвае. Ён, можна так сказаць, кіруе каралеўствам кожны дзень. Усей гэтай валакітай займаецца. Яго цяжка насамрэч пабачыць проста, таму што ён проста так бегае туды-сюды па гораду, ніколі не спыняецца. Хтосьці гаворыць, што наша каралева занадта залежная ад яго. Ну, я бы сам ніколі б такое не сказаў, відавочна. Good day to you. Goodbye. Вітанкі, дастаўка. Я не чакаю, што ён найме сябе кур'ераў. Ну, дзякуй, хлопча. О, не дрэнна, з ім я прыгажэйшы, чым быў раней. Ледзі гідраполіса не змогуць перада мною стаяць. Ну, я ж думаў, што каханне забаронена тут. Жартую. Мне будзе трэба больше, чым новая. Божахна, я забыла. Караце, трэба штосьці яшчэ, каб яны закахались, не проста апрануць штосьці. Насамрэч, тут усё сумна. Но я не буду пра гэта думаць, сумаваць. Тут ёсць іншыя законы, якія мяне больш турбуюць. Напрыклад, што доўгія размовы цяпер забаронены ў таверне. І ўсе, хто гаварыць, і ўсе, хто вядзе спрэчкі супраць меркавання іншага, іх адразу ж вяжуць.
І нават горш, гэта мой сябар упаў з высокага месца, калі ён павяртаўся з гэтага з гасцініцы, і цяпер ён забаронен, і цяпер яны вось забаранілі, каб людзі на высокія месцы, ну, каб людзі не хадзілі на высокія месцы. Я ніколі не забуду лік Аркона Леандара, калі ён прыбыў на месца. Як быццам зараз тут увесь свет выбухне. Но з маім сябрам нічога страшнага не здарылася. То бок яму нават дапамога лекара не была патрэбна, но адразу пара гадзін пасля каралева Нарэя выдала новы закон, каб гэтага больш не здарылася. Гэта ж звар'яцець можна ад такога. Прабачце. Змест таго, каб тут жалавацца вам, я лепей скажу вам так: асалоджвайце сваёй свабодай, бо Бог ведае, я вам так зайздрошчу. Стоп, тут же можна пройти? Ну, падаецца, што так можна. Hello. Вітанкі, дастаўка. Thank you very much. О, так, дзякую. Ну, шчыра кажучы, гэта вы зря, што вы маеце на ўвазе. Я ювелір, і Зіфас калісьці быў маім самым вялікім кліентам. Ну, зараз, калі любовь стала забаронена, няма ўжо сэнсу у столькі ювелірных, ну, карацей, ніхто у яго не набывае нічога. Так што тое, што вы мне даставілі, я не змагу гэта прадаць. Я тут ужо апускаю рукі, павінна сказаць. Я бы хоць бы ўсё распрадаў у чорную, но ад гэтага вока не схавацца. Excuse me. Но яно ж тут нас не бачыць. Вы відавочна тут недоўга. Вока бачыць усё. Нават праз муры. Мы ўсе заўсёды пад яе... Ну, карацей, яно нас заўсёды бачыць. І як толькі яно пабачыць праступленне, то за вамі прыйдуць. Людзі нават зараз баяцца падняць манеткі, талеры, якія упалі ў кагосьці, не таму, што гэта нелегальна, ну, проста таму, што іх пабачаць за гэтым. Ну, прабачце. Я не павінен тут вам гэта ўсё распавядаць. Прабачце, што нагрузіў. Так, ну што, всё зроблена.
Угу. Повертаемся за нагородой. Угу. Ого, малює. А що тут нельзя? Подняться ніяк? Ну, капець. Хм. Thanks. Угу. Ви все доставили? Так, бачу, дякую. Ось ваше кольцо коралове, як я і обіцяв. Дякую, вельми пригоже. Ну, тільки каб не побачили поліцейські. Oi! Стража. Так ти про гэта гаварыў, так? Excuse me? Про гэтую рэч. Што з ёй зарабіць, ловці? Штосьці геніяльнае. Но перад тым, як я вам распавяду, вы ўсе павінны мяне называць містер дырэктар. Сэр. Нават Эван, Тані, пойдёмте со мной. Што? Навошта? Я зразумела. Навошта? Сукенка. Что, типа кахание? Как это? Wedding scene, take one. Веселье. Починается. Look, Is he? Proposing? Tunny? Yes, Evan? Oh, just get on with it, will you? It's make-believe, remember? Так давай хутчэй, мы же тут придуриваемся, памятаешь? Yes, of course. Так, відавочна, я I can bear it no longer. Я больше не могу гэта хаваць. I care not a jot if love. Мне ўсё роўна, калі каханне забаронена. My feelings for you cannot be. Я не магу стрымаць сваіх пачуццей да I цябе. must scream it from the rooftops. Я павінен крычаць іх з усіх крыш. That's it. Крычаць аб іх з усіх крыш. Так, працягвай. Will Ты... you Ты выйдзеш за мяне? marry me?
the ring. A marriage proposal. In broad daylight. Днем у всех на глазах, да яшчэ з кольцом Surely традыцыйным. not. If Master Leander finds out, they will rot a year in jail. Не, калі майстар Леандр даведаецца, то яны ж год у турме правядуць. Everybody's looking. Ох, паглядзі, все глядзяць. Focus, Danny. Time for your close-up. Take the ring. Big ring. And... Так, Таня, сфокусуйся, бяры там персцёнак, улыбайся, вось гэта ўсё. Well, Evan, you know what comes next. Spit it out. Ну, Эван, ты ведаеш, што далей рабіць. I love you. Я кахаю цябе. What was that, man? Project, boy, project! You are not in a cupboard, you are on the stage! Так, давай, іграй. Ти же не просто якось полено, ти тут на сцені. Now pucker up, my boy. Time to go in for the kill. Давай, апошняя нам засталось. lad. That's my daughter, Percy. Ой, давай, не подведи мою дочку. You there, you two! Вы You are двое, under arrest for the вы crime of public арестованы. affection. За то, что вы тут на публике таким занимаетесь. Ой, ну, хутка. There's no use Не хутка, а denying наконец, it. Her яны Majesty witnessed the добегли. entire sorry affair. Come with me. Нарэшце яны добеглі. Нават не пытайцеся там штосьці нам адмаўляцца ад гэтага. Яе светласць пабачыла ўсё. Ідземце з намі. What? Турма? Oh, bang in. Сапраўды турма, мой хлопчык, што значыць, што мой план спрацаваў. Ну, калі гэта так, дзе гэты Леандр тады? Well, Навошта вы мяне шукаеце? І навошта вы так наши законы, ну, як бы, парушаеце публічна? Excuse me? Вы Леандр? Так. Мы наконец-таки яго сустрэлі. Нарэшце яго сустрэлі. Мои прабачэнні. Мы былі прымушаны выкарыстаць немного смекалкі, каб да вас, каб з вами паразмаўляць. Сапраўды? І навошта вы так рызыкуеце? Хто вы? Я Эван Петтивискер Тилдрум, король Эвермора. Я прыйшоў да вас, каб падпісаць пагаджэнне. forgive me. Калі вы хацеце з намі ў саюз уступіць, то я павінен вам адмовіць. Што, адразу? Well, Ну, калі б гэта залежала ад мяне, то так. Но яе светласць наказала, каб вы да яе, каб вы прыйшлі на аўдыенцыю да яе. Каралева Нарэя хоча з намі сустрэцца? yes. Так, но тое, што вы хацеце будзеце рабіць гэта або не, гэта ваша справа. Тан-тан-тан. Flip it heck. Так, а вы што скажаце? А каралева цябе чакае, што ты тут? Well, Now, Мне не трэба вашы нічога распавядаць, я ўсё бачыла.
А, точнее, мне все распавялі. Ты хочаш падпісаць пагаджэнне з намі, правда? If I may be so bold, Мы не можам, ваша светласць, каб увайсці ў саюз, я супраць гэтага. Цішыня, Леандр. Так, ваша светласць. У меня ёсць одна умова. Геймпад разрадзіўся. Так, што у вас за умова? Глыбоко ў моры, недалёка адсюль, ёсць лабірынт. Глыбоко ў ім жыве вялікая марская пачвара Цэтус. Карацей, забейце яго і павярніце сюды. Калі вы гэта зробіце, то я падпішу вашае пагаджэнне. Но сапраўды? Yes. Сапраўды. Леандр пойдзе з вамі. of course. Я так точно, ваша светласць. Яе слова закон. Я пойду з вами да лабірынта, як яна і жадае. Паспрабуем забіць гэтую пачвару. Forgive me. Прабачце, я сябе не прадставіў. Мяне зваць Леандр Аристедис, Акрон Гідропаліса. Амалек Атрэдзіс. Вельмі прыемна сустрэць вас, Аркан Леандр. Так, дзе гэты лабірынт? Ён на поўдзень усход? Захад? Усход. Вось, ад Гідраполіса. Ой, ну тады трэба плыць. Угу. У нас новый тиммейт. Hey there. Угу. Повертаемся. Угу. Ой, тут рыбу убрали. Хм. Так, ну его можно поставить у пати. Так, кто тут самый... Тани самая слабая. Ну, тут, мне падаецца, відавочна, ўсё не так уж і проста у гэтым каралеўстве. І на гэтым, я думаю, стрым скончыць, таму што у нас спачатку быў Сілксонг. Ой.
Карацей, так, спачатку быў Сілксонг, потым траблы з гэтым з ОБС-ам, зараз гэта, так што я ўжо стамілась. Вось. Ну, добра так пагулялі, я думаю, на мой погляд. Ну так, не хапае мне гадзін. О май гад, гэтае вока Саўрона. Вось так, будзем стаяць, яно будзе над намі. Так. Не хапае так мне гадзіну ў тыдзені. Так што так, я пайду адпачываць. Я не ведаю, калі мы пройдзем гэтую гульню і калі пройдзем Сілксонг, таму што я думала пагуляць у хорар якойсьці у кастрычніку, но з гэтым, ну ты бок, мне падаецца, не атрымаецца, хаця я хацела. Ну, паглядзім, ладно. Што будзе? Рэйдзіць некага. Я не бачу нікога, хто бы стрыміў, на жаль. Дзякуй, патата, што дазваляеш мне адпачнуць. Тан-тан-тан. Все, дзякуй так всем гледачам, дзякуй Люсі, дзякуй дзед Максім за рэйд, дзякуй всем. І да пабачэння. Мабыць, завтра будзе стрым, ну не ведаю, а мабыць не будзе. Паглядзім.